Ну шо вы? Усім здароў! У мяне сёння нават крыху трымаецца інтэрнэт. Юкарны бабай, сёння будзем стрыміць. Все на месцы здароў. Трымаецца, пакуль ветрам не здзьмула мой інтэрнэт, давайте гуляцца. Не будзем адцягваць у доўгую скрыню, правильно? Что? Вы что, думаете, я психичный? Вы правильно усё думаете, я психичный. Я сачу за інтэрнэтам. Варыянты набыць самы пакуль варыянт гэта ўзяць нармальную антэну парабалічную і з ёй спрабаваць. Калі ўжо з антэнай парабалічнай будзе гаўно, значыць, ну это настолькі не на маім баку праблемы, што ўжо это самае. Можна як варыянт узяць у арэнду паспрабаваць. Так, добра, все, будем гуляць. Значыцца, роутін, то бок руціна працоўная, магчыма. Я не ведаю, ці гэта яны мелі на ўвазе. Калі назвалі гульню, мы пакуль не раскрылі, не разгадалі асноўны сэнс. Але што? Тут павінны быць жахі. Мы і да іх ще не дайшлі. У сэнсе нейкі монстр. Пакуль што нас толькі андроіды ганялі. Тут задачкі, якія... І, наколькі я памятаю, апошні раз мы з вами захраслі. Вы цалкам справядліва можете сказаць, што не вы, а мы, ой, а ты. І, в прынцыпе, так яно і ёсць. Я захрас, а вы разам са мной. Так што такая гісторыя. Я мог падгледзець у інтэрнэце, але пакуль не падгледзеў. Калі зусім буду доўга тупіць, тады падгледжу. Залезу, пагляджу, што рабіць. Таму што, ну, нахрен нам гэта трэба. Па-другое, што стрымы, ну, пакуль што дакладна толькі ў дзень, увечары нешта зусім не трымаецца у мяне інтэрнэт. Прычым, што самае паскуднае, што інтэрнэт гэта не трымаецца, я ўжо 58 раз тлумачу, аплод, хуткасць. То бок на запампоўку у мяне, як правіла, ўсё ок, трымаецца. У мяне праблемы выключна з аплодам, то бок з вядзеннем трансляцыі перадаць ад сябе у інтэрнэт. Хутар можна на кола паставіць і па метры ў бок лепшого інтэрнэта штурхаць. Гучыць як план. Щоб зразумець, у якім баку гэты лепшы інтэрнэт. Так, ну што, давайте вяртаць. Слухайте, я так давно хацеў ужо вярнуцца на стрымы. Вы сабе не уяўляеце, асабліва калі цікавая гульня, вось тыпу як руціна. Чамусьці на мяне зацікавіла. Графоні мне ў яе падабаецца. Давайте будем успамінаць, што тут рабіць. Я памятаю, што я тут нормально так падзаблытаўся, таму што тут шмат калідораў, нешта там нейкі энергіі трэба перакідваць туды-сюды, нішто не адчыняецца. Я такі, да ёкарны бабай, што адбываецца. Дмітрий, вітаю. Давайте што? Давайте праверым, паглядзім. Я памятаю, што нам задача у нас ёсць. У нас ёсць асноўны, выконваецца. Мне трэба знайсці і запусціць серверы, каб працягнуць загрузку з архіва. Аліна, вітаю. Зараз будем успамінаць, што гэта. Абсталяванне, нічога там абсталявання няма цікавага. Медыа мы глядзелі, пра жахі, пра рэганіну жахаў. База данных нічога. Все, пайшлі адсюль. Уключаем інфачырвоны, ці это ультрафіолетовый, you know. І будем зараз успамінаць, што тут рабіць. Так, значыцца, што ў нас? Архіў актыўны. Доступ да архіву дазволены. То есть доступ-то я атрымаў. Бля, зараз успомню, дзе што. Так, тут трэба ўзровень 3. Это ў мяне няма. Это я заблокаваў. Там мы былі. Давайте я яшчэ раз уключу. Ну, зараз будем пакрысе ўспамінаць. Ну, а што рабіць? А што рабіць, сябры мае? Пачакай. Дзверы. О, фей, вітаю, я цябе віншую. 30-ачка. Стрім-стрик адбыўся. Ёкарны бабай. Ось, магу перадаць табе буську па паветры і лабазаю цябе ў твою бороду. Адразу от бачна, што паважаны чалавек прыйшоў. 30 стрымоў на насі. Дарэчы, калі у мяне аб'яўка, Янчык, вітаю. Значыцца, што я прыдумаў? Што я прыдумаў? Такая чыстая міні-прыкалюшачка. Значыцца,
напрыканцы стрыма я, у залежнасці ад таго, колькі разоў галасавалі, колькі, ў прынцыпе, разоў прагаласавала, буду вяртаць, напрыклад, 10 чалавек прагаласавала, адзін, а за адно галасаванне рудзенькі будуць вяртацца назад да чалавека. Ну, пакуль мы сёння будзем у тэставым рэжыме, я напрыканцы стрыма просто запушчу там это сам, пагляджу, колькі было. Чисто рандомная лічба, любое тыкаем, і я вяртаю рудзенькі. Просто каб было это самае, такі emotion, чики-брики, fashionals, you know, chicken dickens. Так, Паладзін, вітаю. Так, Вашнінскі, вітаю. Так, давайте вяртацца. Ну, вы зразумелі, так? Я буду яшчэ некалькі разоў пра гэта нагадваць, ну і нічого не зразумела пакуль што. Пра рудзенькі напрыканцы стрыма рудзенькі просто аднаму чалавеку рудзенькі будуць вяртацца. Просто рандомна. З усіх, хто прагаласаваў, там, і ты сам рандамайзер выбер аднаго чалавека, і я вярну рудзенькі за галасаванне. Неважна, колькі гэта было, 250 ці 5000. Незалежнасці ад кошту. Майгеймінг, рулетка, рудзінак. Пагналі. Рулеткі, потым однорукі бандит, ось это все, там, на зеро будьте, ну, карацей, я это самое. Так, зонт, ліфт, уваход, ліфт не, давайте проверим. У ліфт трэба якраз таки другого ўзроўня гэты, правильно? Так, узровень номер 2. Это нам не цікаво. Мы цяпер казино, все правильно, толькі без грошей. Выбарчую сістэму перакруцілі, махінацыі пракраліся на канал, ніякіх, ніхто нічого не перакручваў. Выбарчая сістэма так засталася. Гэта просто гэта для таго, каб наадварот вас стымуляваць, марнаваць свае рудзенькі, тому што з'яўляецца, вы мало того, што можете прагаласаваць, з'яўляецца магчымасць атрымаць рудзенькі назад. І там яшчэ ёсць такі нюанс, што калі, напрыклад, да 10, давайте до 9, з 10 уключна. До 9, калі было за стрым галасаванняў, тады одно вяртанне. А вось калі будзе больш 10, красцей за кожны дзясятак па колькасці будзе дадавацца, колькі разоў я буду, ну, колькім чалавекам я вярну рудзенькі. То бок там 15 за дзень прагаласавала 15 разоў, значыць ужо там два чалавекі атрымаюць рудзенькі назад. Ці можа быць адзін і той же чалавек. Так атрымацца можа, што ён можа атрымаць назад за 2 галасаванні. Так што вось такая тэма. Это все пачынаецца рандом, ён рудзенькі верне. Ставлю 250 на 4. Можна яшчэ ўвесці рандомайзер, тыпу ты просто закідаеш 500-ку. Напрыклад, 500 рудзінак, і яны просто рандомна разлятаюцца ў любую, трапляюць за любую гульню, на як варыянт. Ставлю 500 грошиков на Manor Lords. Давайте, загружайте ўсе. Так, а яно там прогружаецца, таму што я не бачу, бот у мяне працуе. Павінна загружацца. Бачыце, у мяне ўжо сленг вось гэты пайшоў. А гэта я глядзеў серыялы некалькі дзён. І на гэтых піратскіх сайтах, там толькі вось гэта «Я бетера сервіс», там что-то, крацей, спяваюць песні пра бетэру. Я такі падумаў, чаму бы і нам не зладзіць казіна? Што ён толькі не робіць, каб з нас рудзінкі выцягнуць? Ну, дык а што рабіць? А што рабіць, калі вы іх не аддаеце? Под конец сама паўторыш, бо не ўсе пачулі правіла. Я зразумеў. Ну, гэтым будзем спрабаваць тэсціць. Зразумела, што не ўсе это самае. Я хацеў паглядзець дзверы агульнай зоны. Вось гэта, першыя. Так, это рэцэпшн. Это агульная зона. Я ўсё забыўся просто, ребята. Мы зараз будем тупо увесь стрым просто успамінаць. Я вам казаў, мне гэта гульня падабаецца. Я хацеў сюды вярнуцца. Мне прям падабаецца, як ён выглядае, як тут усё робіцца. Прикольна. Па-першае, мне вельмі падабаецца стылістыка. Першае, бачым, што это Unreal Engine 5, а нарэшце выкарысталі для таго, каб, ну, як правільна выкарыстаць. Так? Візуальна яна кайфова выглядае. У вас, правда, там якасць праз, ну, такі хуткасць майго інтэрнэту можа не супер, але ж. Так, вось гэта нам трэба, так? Так, што я хацеў? Я яшчэ раз паглядзець, можа тут нешта ёсць. Так, это мы чыталі, мне здаецца. Правілы там нешта.
Так, это карыстання гэтым самым модулем, які мы ўжо паставілі. Так, я вырашыў усё пераправерыць. Ну, это... Это батареі былі, спадзяюся. Просто не выглядала як батарея. А што гэта я ўзяў? А што гэта было? Ці это была батарея? Бля, халера яе. Выглядала не як батарея. Так, это тэрмінал Софіі. Так, ну тут мы былі. Добра, пайшлі адсюль карацей. Рэсепшн можна адключаць. Дзе? Агульная зона 1, 2. Common 1. Это Pronг 1. Common 2. Ну, Common 2 это самое. Это туды проход. Это у нас есть. Хотя это можно зачинять. Тут здаецца ўсё. Окей. А книжку дадаў, пакуль не, таму што это ў тэставым рэжыме. Ну, зразумела, адкуль уплыў на планера. Я думала, хто на гэтай рэкламу вядзецца. Я. Я чалавек просты, на мяне рэклама ўздзейнічае. Асабліва, калі там спяваюць песні. Так, пайшлі, карацей. Адсюль пайшлі ў другое памяшканне цяпер. Значит, тут нічога. Окей. Гэта тое месца, дзе... Імагін. Імагін, гэта мы былі ў Імагіне. У нас ёсць уваход у гэты Імагін. Мы ж тут былі? Падаецца, што мы тут былі ўсё ж такі. Common 2. Ну так, это проход, гэта праз тое. Правильно ж? Бля, трэба праверыць. Трэба ўключыць Common 2. Так вось, адразу папярэджаю, што мы можам просто ўвесь стрым туркацца. Проверяем. Так, это Common 1. Бля, дайте Common 1 проверим уже, коли мы тут. Каб просто запомнить, якія дзверы куды адчыняюцца. Потому что я, можа, просто что тут-то я отключу. О, это у нас типа перагрузка. Вертаем узад. Так. Окей. Так, теперь перший. Гэты Common я зразумеў. А гэта дзверы там, где мы только что были, правильно? Так, это те, что мы только что были. Все, окей. Давайте отключим тады, напэўна, ці не отключим. Давайте отключим, потому что можа там унутры какие-нибудь дзверы яшчэ. Тут трэба подсвяціць. Это чисто цікаво, это чисто психичная тут ситуация. Просто кветки, больше ничего тут нема. Не, просто кветки. Окей. Это я и покинем. Правильно, правильно. Так, забяры. Забяры ўзад. Сберкнижку свою нашей родинки додал. О. Каб можно было. Дивно, что сегодня интернет працуе. А как я вітаю? Вы думаете, я жарты? Я вам зараз покажу. Я вам усё зараз покажу. Вось вам жарты. Глядзіце, гэта я, ну, каб вы зразумелі, наколькі я псіхічны. Гэта я гляджу хуткасці інтэрнэта. Вы разумееце? Это вось, напрыклад, там сёння. Я фіксаваў на кожную гадзіну, каб вы не думалі, што я гультай. Я не хочу стрыміць. Я фіксую на кожную гадзіну па 5 вымярэнняў, сярэдняя хуткасць. І вось, перад стрымам, глядзіце, была загрузкі 11 мегабіт, выгрузкі 1.78. І вось гэтага нібы хапае вось на тое, каб мы зараз стрымілі з якасцю 1000 біт, ну, бітрейт, карацей, гаўна якасць. І каб вы зразумелі, 1.78, то бок, ну, 2.56 можа быць. О, ну, 2.50. О, 0.71, калі ласка.
І я ствараю вось такую табліцу. Гэта не для нейкіх там псіхічных, это мне просто трэба зразумець, у які час самая вялікая нагрузка і калі мне стрыміць. Вось настолькі сур'ёзна я да гэтага стаўлюся, а не тое, што ой, у мяне такі хреновы інтэрнэт, пайду носіць кулупацца. Не, вось я глядзіце, вось бачна, як ад раніцы. Это ён так вось падае, гэта хуткасць інтэрнэта праз нагрузку гледачоў. Вось, бачыце? Вось он тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык падае, і ўсё. І пад ноч уже просто, ну, хуткасць вось 4-5 мегабіт, гэта загрузкі. Вот это выгрузка. Яна больш такая, бачыце, ну, прям скотча. Бачна, што вось тут недзе ідзе прасядае крыху, это 17-18, але ўсё роўна, гэта ўсё у межах ад, там, умоўна, 1 мегабіта, да, ну, 3,5 гэта максімум, там, нейкія адзінкавыя выпадкі. Ну, до 2,5. О. 2,5 і 1,5. 1,5, вось. Вось гэта асноўны рэйндж, дзе ў мяне боўтаецца інтэрнэт. І вось на гэтым інтэрнэце я намагаюся стрыміць. Разумееце? Ну, вось вам уся праўда, вось вам уся гісторыя. І літаральна, вось учора, умоўна, які-небудзь там быў туман, усё, у мяне паказчыкі адразу вось, ну, ідуць снізам. Вось такая карацей гісторыя. Вось вам моя ўся гісторыя з інтэрнэтам. Настолькі ў мяне ўсё кепска з ім. Прычым, што так, ну, бачыце, зараз яшчэ раз вярнуся. Розніца паміж, ну, тыпу, там я ўжо больш за 12 не пішу, там бывае до 15 мегабіт вось тут. У версіі до 15 раніцай. Всё. Ой, блядь, паламаў. Верні назад. А далей вось яна прасядае, гэта бачна, як людзі ідуць з працы, вяртаюцца, вось там 4-5 у мяне мала паказчыкаў запісу, ну вось ўсё прасядае да самого вечара. То бок стрыміць у 8, там, напрыклад, бы лагічна было 8 вечара, вось, кай ласка, 8 вечара 5 мегабіт, 5, 4,5, 4, а плот, это каб стрыміць, вот дзе знаходзіцца у гэты час. Это 1 мегабіт. Ну, як з 1 мегабітам ты пастрыміш. У сраку носам ты пастрыміш, а не пастрыміш. Ось такая гісторыя, ребяткі. Ось такая херня, маляты. За 5 хвілін да стрыма таблічку накідаў з галавы. Ну, вы чмурылі, ну, нават крыўдна. Скрипт, да не, ну мне ж трэба цалкам, каб бы ўсё выключалася, каб усе, ну, без інтэрнету ўсё станавілася, каб у мяне вымярэнні былі максімальна. Табліца не поўна, дзе часы з 0 до 8 раніцы, а навошта мне? Я што, стрыміць буду з 12 до 8 раніцы? Не, я ж гляджу патэнцыйны час. Старлінкаў, не будзе нейкі Старлінк, это не трэба ні маску пісаць пра Старлінкі. У нас забаронена спутниковый интернет, ой, спадарожнікавы, даруйце. У нас нельга Starlink не таму, што у нас яго не хочуць, а таму, што у нас ён забаронены. Ну, не таму, што Маск не хоча. Так што ёсць такая гісторыя. Я паставлю, хаця ён, напэўна, дарагаваты будзе. Так, ну што, давайте, мы тыпу сюды прыйшлі, архіў, доступ, можа, тут трэба? Пошта, ну-ка. Мы даглядзелі. Каіта Іта, Барбара Брыльская. Так, это про яблоню. Это мы читали, там яблоня, якая у центре, это зала, ніша там з ёю не тое. И дед на зону поедет. И дед поедет на зону, все правильно. Кроме того, так. Дзённікі з'явилось. Ну-ка, читаем дзённікі. Мы читали же дзённікі. Так, это... Мы гэта все читали, правильно? Ну так, это некая жанчына про экосистему, что мы тут лишние, ну, психичная чисто тетка. $100 на месяц, я памятаю, плюс антенна. Ну, я у сябе бачу, якія выхады. Самы пакуль гэта набыць парабалічную антенну. Яна 600 рублёў будзе каштаваць мне. Паставіць яе, біць па вышках і глядзець, якая даць больш-менш. Ну, гэта як бы ўсё. Варыянтаў, ну, як бы больш амаль што небагата. Хутчэй за ўсё, Юнет дае максімальны інтэрнэт з магчымых. У Велкома Анлім я нават не правяраў, таму што ён там 80 рублёў каштуе, я не ўпэўнены, што ён будзе лепш. МТС увогуле Анліма няма для мабільнага інтэрнэту, і лайф меней, чым Юнет магутнасць. Вось і ўся гісторыя. Все, ну, сраку носам.
Так, мы вяртаемся ў гульню. Мы вяртаемся до таго, што мы прыйшлі сюды, дзе мы ў той раз значыцца, спыніліся. Спыніліся мы на чым? На тым, што мы так і не змаглі разгадаць пароля. Я думаю, што ёсць у мяне падазрэнне такое, што нам проста сюды рана яшчэ. Тыпу, нам трэба неяк разгадаць гэты пароля тутака, але ў мяне ёсць падазрэнне, што я проста сюды рана прыйшоў. Вось і ўся гісторыя. Мы павінны, магчыма, атрымаць увогуле просто відэа. А вёсцы перабалічную стаю стала нашмат лепш у некалькі разоў. Ну так вядома, што яно можа стаць. Ну яно павінна стаць. Тыпу я павінен выціскаць максімум. Не з маёй, ну, у меня антэна, ну, карацей, ёсць антэна перабалічная на 2 разы мацней. Мінімум ён павінен быць хоць больш стабільны. Он можа быць не шыбка там магутны зробіцца больш, але можа зрабіцца больш стабільным. Так, достаем вот это. Слушайте, ребята, вот такая фигня. Вот такая фигня, малятки. Дверь. Что за двери? Зоны. Что за зона? Я адчыняю нейкія дзверы зоны нейкай. Я думаю, что трэба ўсё ж таки адчыніць, правильно? Так. Ну, я думаю, что я зараз туды-сюды пару кругоў тут навярну, і калі нічога не знайду, полезу ў інтэрнэт глядзець, што над мне хочуць. Так, ну тут кветкі я памятаю. А што нам тыя кветкі? Нічога. Пачакайце. Можа так нешта. Ну, типу, угледзець, можа тут недзе пароля ёсць, а мы такі, типу... О, бач, можа ён недзе яшчэ нешта націскаў. Гэты дядька. Адабраць... О, а как я вырашыў адабраць галанцы. А функцию дацягнуць оптоволокно до базовой станции оператора не даюць. Якая такая функция? Колькі? 7 километров? Поспеху. Шчасця, здароўя і ўсяго. Нават калі колькі метр будзе рубль каштаваць, колькі мне 8000 трэба будзе заплаціць. Дзякуй, дзякуй. А можна не. У цябе вышка, у мяне 7 км. У мяне ёсць бліжэйшая у суседняй вёсцы, але хутчэй за ўсё ён яе нават не бачыць, антэнна нават не бачыць, таму што хутчэй за ўсё там 3G, а нават а не 4G. Тут нема, нема. Ой, бля. Ну, мы чыталі гэта ўсё. Это дзённікі, это ўсё мы чыталі. Ты там сярод балот пасяліўся? Ну, не той, каб супер балот, але ну вось так. Ну, вышкі, тут же вёскі. Вышкі, у асноўным тут 3G-шныя. 4G, LTE, вось я, ну, б'ю умоўна да Новагрудка. З Новагрудка ён да мяне ідзе. Ну, вось такая вось. Вось такая гісторыя, вось такое жыццё ў людзей бывае. Так, вы ставілі парабалічную антэну у паддачу, каб снег на яе не падаў. А што, снег на яе ўплывае? Нас, здаецца, там нейкая павінна быць anti-corrosionables і вось гэта ўсё, не? Так, што ў нас тут такое? Дзверы візуалізацыі. Нам не трэба дзверы, ліфт, сістэмы дзвярэй, зонд. Ну, серверы нам трэба будзе ўключыць, і серверы мы яшчэ паедзем. Узровень до 3 трэба, там нейкі пронг. Тут мы ўзялі модуль, правильно? Краці, у мяне нейкі ступор мазгавіны адбываецца. Я не ведаю, куды ісці, што ад мяне хочуць. Што вы ад мяне хочаце? Я not understanding. Окей?
Так, это Imagine 02. Ну, пошли у Imagine еще сходим. Так, але ветер и нахиляя, например, изменяется напрямок, становится горше. А, ну, так, логично. Логично. Батарейки это избирай батарейки. Ничего не зрозуміло. Нічого. Эхография. Шо мне ваша эхография? Так, это уваход у Imagine. Так, это Imagine. А тут у нас что? Так, визуализация. Ну, 2 эхография. Ну, эхография, насколько я памятаю, визуализации зачиним, эхографию включим. Ну, там третій код, здається, треба. Третього узровню. Так, третій. Зараз я буду в інтернеті глядіти. І я нечто у мене ступор мозговини. Типу, що від мене хочеться? Може бути, ще нечто у початок треба збігати. Може там нечто ніде можна перезагрузити. О, так, аж Twitch, кризантена все, как бы, глядите. Не атрымаецца, тому что я спрабаваў уже. Ну, акрамя Волкома. Волком я не паспрабаваў, але там, ну, тому что Манлім 83, ну, гэта на крайняк уже, я паспрабую потым яго. У МТС Анлімаў няма, гэта мне нават можна не спрабаваць тады, тому что нахрен у меня интернет без Анліма. Лайф слабей за Юнет, и все. 53, что 53? Мне сказали 80, ну полный кошт. Спочатку там може 50, а потом буде 80. Анлим. 4G не запрацуе нармалёва на 7 км, то толькі 3G з антенна, але таксама ніхто ж не гарантуе хуткасці. У мяне закіраваны антенна толькі 1,5 мегабіт секунду, ночі то я лічу, што пашчасціла. Нормально працуе. У мяне на прыём, у мяне моцны сігнал, але назад. Ну, то бок, може, я нешта не разумею, але глядзіце, умоўна, у нас ёсць вышка і ёсць я, ну, спажывец. Ад вышкі ідзе сігнал да мяне. А назад, як ён ідзе? Хто запулівае сігнал назад? Як это выглядае? Ну, загруз, аплод, хуткасць. Это значит, ну, нават калі ён адбіваецца ад антэны. Ён адбіваецца, хто-небудзь ведае, як гэта працуе у фізічным выглядзе? Што гэта? Хвалі, не хвалі, як гэта выглядае? А тэлефонная лінія працягнута, адрес... Ну, які, ну, хопіць выдумляць казкі. Ребята, вы не разумееце, дзе я знаходжуся. Вы ўсе гаворыце пра варыянты пра горад, пра дом, пра вёску, дзе 50 мільярдаў чалавек жыве. Вы не разумееце, я ў лесе, у мяне 1,5 кіламетры да бліжэйшай вёскі. У мяне добра, што у мяне тут электрычнасць ёсць. Ну, давайте крышечку пра рэалізм. Кожны прыходзіць, мне распавядае. Да там трэба проста працягнуць і... Ну, дык не проста. Я сюды не магу, мне электрычнасць сюды працягнуць 1,5 кіламетры трэба. У меня трансфарматор бліжэйшы там метраў 500 адсюль ад мяне. Ну, давайте просто крыху больше, ну, сур'ёзна. Кожны прыходзіць мне расказвае, як мне правильно трэба зарабіць інтэрнет. Вось просто, типу, вось, я дома сядзіш такі, ой, дайте я паспрабую то, паспрабую гэта. Не спрабуецца. Так тут не працуе. Вось і ўсё. Руді на коня садіць. Да я просто тлумачу, што, ну, не ўсё ў гэтым свеце так ружова, як вам здаецца. Так, Imagine перший. Все, мы, короче, я захрас тут. Давайте это самое. Так, чекайте, это вот мне треба. Отчиняйте двери, мне сказали. Так, ну и апошняе, где мы еще не ходили. Ну, докладнее ходили, але давно. Это вот тут такая. Ну, глядите, давайте попробуем. Ну, и он мне скажет, иди в серверную.
Так, я летом выключался от 1 як ИП, платил 56 эксперт, плюс совершение вроде был тариф. Ну, у меня 18 дБ была, треба тестить. Ну, у меня зараз 18, не, у меня 16 зараз. Hello, отстаньте от человека, я предлагаю для теста обследования. Зараз продаю комплект. Ну, у меня антенна на 16. Антенна на 18 ситуацию не выправить. Я вам кажу про параболічну антенну. Тут треба антенна мінімум могутності рази у 2. По-другому, хто-небудь, ну, ви усі говорите, хто-нибудь розуміє принцип, як це все працює. Вишка, антенна, як це все йде, що перешкоджає, не то, що просто ось я поставив антенну, вона запрацює. А коли не працює? Так, connected file, что это? Сервер. А, мы ж я ж у сервер не сходил. Карацей, не все так просто, ребята. Каб гэта было просто, типу, вось просто трэба нешта іншае паставіць, я бы гэта ўжо даўным-даўно зрабіў бы. Адзінае, што не просто это набыць антенну парабалічную, таму што яна каштуе 600 рублёў. Ну, для мяне гэта дорага. $200 трэба дастаць недзе. Так. А гэта не тут такая. Дверь візуалізацыі номер 1. Пачынай зборы. Я зараз это самое, по 5 рублёў. Это самая оплата стрыма. Зайшоў, 5 рэ кинул, разом усе на антенну назбіралі, а то так стрымоў не будзе. На тэрмінале глядзеў, мо ты ўжо залутаў код. Да няма ніякага кода, я глядзеў, там нічога, ніякай інфармацыі, 0. І я ж вам кажу, што ёсць у мяне падазрэнне, што... Так, давайте зараз сервер гэта запустим. Што гэтая тэма з кодам, яна з'явіцца пазней. Я ўпэўнены чамусьці ў гэтым сістэмы дзвярэй. Давайте двери выключим. Просто вось, типу... Серверы, все равно. Зонд не будем отключать. А чему у меня так мало электричности? Что где включено? Витус у меня только рудинки. Да я зразумела, что... Сею на пянёк косар повинен. Вось. Так это и працуе. Так, теперь вертаемся. Треба переразмерковать энергию. Отрымливается. Где? Блядь. Ну конечно, я ж вось гэтую. Бачите, это... Карацей, так что трэба мінімум антенны, там уже трэба глядзець. Калі уже антенна не дапаможа, я уже тады буду не ведаю, што рабіць. Так, там отключено. Значит, камон 1 и камон 2 трэба отключить. Агульная зона 1, агульная зона 2. Елку поставил, не яшчэ. Оркавіч, вітаю. Не яшчэ. Ну, але плануем. Ну, у нас будзе не натуральная. Не полезуш я у... Блять, а гэта что такое? Да я дверы вось гэтыя зачыніў, як гэта я зачыніў дверы? Бля. А ты я для экономии так позачынял? Так, тады зараз імаджыны зменім. Першы. Вось так. Ля, конечно, чараўнік. Я ўжо тут у сябе, як у сябе дома хаджу. Як так? Ну что, я пойду живую вырубать з лесу? Ну, что это самое? Не, я не про то, что типу я там экологи френдли, ці нешта такое, не, я може і вырубіў, але ж ну, штраф могуць уляпіць такі, що не дай бог, нехто там запаліць, що жывая у мяне тут стаіць з лесу, прыехала. Так, я сюды прыйшоў. А чого я сюды прыйшоў? Серверы запустить. Ёпарный перд. Так, не где там. Так. Ой, ребята. Так, все. Значит, система дверей. Ось. И лифту серверную. Погнали, ребята. Тут есть проход? Есть. Все нормально. Ой. Поспешался. Во. Купил на базары, коли что. Ну. Так. Униз. Поехали. І калі шчыра, там такія елкі ў лесе, я ўжо паглядаў, і ведаеце, вось гэтыя тыя самыя елкі, дзе 3 галінкі тырчыць, нешта 2 лапкі, і, ну, такія
Типу, яна будзе памерам на ўвесь пакой, а па факце тры іголкі будзе трычыць. Ну, такое. Бля, що там? О, святло включае. Так, мы ж тут, так, читали нечто, и он там, типа, пайшоў в орех. Загрузка системы сервера, проверка дисков. Ну, давай. Сбой загрузки. Проверка дисков, правда. Ой, ну давай запустим. А коллег, это спрацуе, не спрацуе? Диагностика. Да я ж подключил уже. Ну, мы такое же робили. Тут ничего не пове. Я просто треба вспомнить. Диагностика проведена. Проверка здесь, но с помылками. C1, E2, F3, B4. После внесения выправления перезапустите. А где мне это унести, это выправление? Что над мне хочуть? Може так включити треба? Ну ось он то же самое. Угу. Плакси мали. Так, окей. Я зрозумів. Тут некий... Я их, пам'ятаю, записывал на вот это литерки. Буковки, литерки я, конечно, не записывал. Просто что у минулый раз мы с таким сустракаліся, и мы нечто там треба было ледь не... Мы там нечто перезагружали в самой системе, ці что? Бля. Нечто... Может тут что-то... Мы, пам'ятаєте, коли ми починали гуляти на самому початку, там були такі моменти, що ми, типу, треба було виправити помилки і... Блять, може сюди що треба зробити? Кратій задача, я нечто зовсім... А, ёпта! Ёпта, вось яно! Тут же літери, ось яны. Ось що треба виправляти. Так, С1 погнали. Де С1? Ёкарный баба, як лох би. А де С1? А, во, бля. Тут достать треба? Ну, давайте попробуем достать. Е2. Е2, Е4, ребята. Погнали. Что-то не зрозумів, де є. Так, Е2. Так, F3. И Б4. Поранены. Так, Б. Ну что отбылося. Так, я 4 гады таксама эксперыментаваў з усімі магчымымі варыянтамі і парабаліку тым ліку, але яна спрацавала хуже, чым накіраваная антэна. Тут шмат чаго ўплывае. Мяне, напрыклад, адзін лепш за ўсё себе паказаў, но гэта ж не значыць, што ва ўсіх так будзе. Справядліва, гэта не значыць, што ва ўсіх так будзе. Это факт. Всё, я это перезапусціў, ну. Так, ребята, мне здаецца, што мы прорваліся у некуды. Не? О, помылок не знайдено. Ну. Всю программу закрыли. Во! Пошел процесс.
Зараз, конечно, запустим, не? Так, станьте на вылучную зону и подлучитесь до монитора бяспеки на версии с допомогой интерфейсного модуля. Окей. Ага. Ну-ка. Шпунь. Ой, бля, не то. Это что было такое? Караці, это що, это той монстр той з'явився? Так, вернитесь до архіваў. Як я, блядь, зараз вернуся? Нагадаю, што па ўсіх запісах яго можна ўбачыць толькі праз камеру. Я, калі што, не намераны. І канкрэтна праз гэты модуль. Поедем ці не? Ой, блядь. Малоприємний некий персонаж там. Так, окей, все, серверы тогда пошли, отключим их нахрен. Лифт. Теперь можно идти в архивы. Цікаво, колькі тут гэтых пачвар. Батя з працы прыйшоў. Ну, можа быць. Так, а что я... Як-небудзь хоць папярэдзіць, што ён з'явіўся недзе побач. Так, а дзверы, ты што, я дзверы пазачыняўся? Дзверы візуалізацыі или сервіс сістэмы дзвярэй? Трэба ўключыць. І зон трэба ўключыць. А што это? Все паламалі. Все падключаў я. Я не здзіўлюся, што на тых кнопках насамрэч... Блядь, аж перакрывіла як. Що здарилось-то, ёкарный бабай? Блядь, страшно. Так, архивы. Архивы там у нас. Давайте заховаемся. Ой, блядь. Так, задачи. Поглядим. Теперь могу найти что-нибудь корыстное в терминале архива. Судовно. Архив неактивный. Доступ до архива дозволенный. Серверы активны. А чему он тут отключен? Это я там отключу нечто? Ну. Так, архив. Давай, потребуется перезагрузка. Ну давай, перезагружайся. Шакайте. Шагаем. Так, все добре, подлучение. Блин. Нормально. Прям отчуваю, что гульня на DOS пошла некая. Необходимо провести экстренную эхографию канала, для чего потребуется доступ из уровня 0.3. Коли у вас нема доступа, поведомите про это заснавальнику на станции Анекс. Блять. Да что такое? Так, это коли покидаю это поведомление. Для усіх з призми, хто ще знаходиться на станції. Ми замкнені
у агляднай. Каб адчыніць шлюз на паверхню, трэба другі ўзровень доступу, але ён ёсць толькі ў Мейсона, а ён замкнуўся ў вестыбюлі, баючыся заражэння кантакту з існасцю Эй. Ён паставіў на ўваход з боку туалета. О! Так, трэба ўвесці код. Мне атрымалася ўзяць схему кода і адпаведныя фатаграфіі. Я схавала іх у сваім шафчыку. Пін-код 3830. Так яна ў сваім шафчыку схавала. Чакай. Ён замкнуўся вестыбюлі, баючыся, ён паставіў на ўваход з боку туалета дзіўную сістэму з клавіатурай. Каб адчыніць дзверы, трэба ўвесці код. Мне атрымалася ўзяць схему коду і адпаведныя фатаграфіі. Я схавала іх у сваім шафчыку. Пін-код 3830. Это да шафы, пэўна. Для доступа для компьютера продавите свежую флюорографию. И санацию зубов. Справку про санацию зубов. Ротовой полости. Калі вы гэта читаете, расшифруйте код Мейсона и здабудьте яго пропуск. Это наш адзіны шанец павялічыць узровень допуску и вярнуцца на анекса. Мы трэба заснавальніку. Так, окей. А дзе гэты шафа? Дзе яно, блядь? О, кино. Призм. Так, документе фотейдж. 12 снежня 77 года. Канал «Эпицентр реверберации». У ходе задания по даследованию канала тягом 4 гадзін адбывалася відэа і фотаздымка. Аднак пры наступнай праверцы былі выяўлены сур'ёзныя памехі, з-за чаго большая частка матэрыялаў аказаліся непрыгоднымі для вывучэння. За амаль 4 гадзін відэазапісаў толькі 30-40 секунд цалкам былі сапсаваны. Ну-ка. Что это, змея некая? Что это там? Что он там показывает? Прызма заснавана дзеля вывучэння канала. Мы павінны знайсці рашэнне. І што это нам паказвае? Ну, дядь, конечно, хадзіў па нейкай пячоры. І ўсё. Кіно, віно і даміно. Так, што там? Яўген, навагодні хутар будзе? Ой, так мне гулянотна. Вы ведае. Так, бачу на ютубе, як зарабіць самому антэну, каб яе накіраваць на вышку. Божухна. Я да гэтага яшчэ не дайшоў. А жанчынам яшчэ ад гінеколага, вось. А мужчынам яшчэ палку будуць і піпку вставляць, палачку. Хто праходзіў на сам кніжку, той ведае. Ой, не, там весялее. Чэлік робіць Wi-Fi гармату, гучыць як ідэя для хутара. Ха-ха-ха. Ну, сапраўды. Было б няблага. Я думаю, што людзям бы гэта спадабалася. Так, што мы маем? Значит, дайте мне... Дякуй. Давайте захаваемся зноў. Пойдем зараз шафчики адчыняць. Яна сказала, у яе шафа. Так? Як яе клічуць-то хоць? Блядь. Блядь, што трэба... Это не тое. Давайте яшчэ раз паглядзім пошту. Яна там напіша, дзе яна жыве ўвогуле. Хто яна? Калі? У сваёй шафе. Ну, будем шукаць. Дзе гэтыя шафы? Я баюся, што рабяты зараз будуць пудзілкі. Ёсць у мяне такое подозрение. Так, ну тут нам пакуль няма чаго рабіць. Ну, карацей, трэба ісці шукаць шафы. Ну, хутчэй усяго яна недзе. Вось тутака. Ёб твою! Пиздец.
Бля. Что это за Андрей? Так, ребята, я ж это самое. Ад напруження аж замовчав. Так, треба знайти, убачити його і зрозуміти. Ну я ж його бачу. А чому сказати, що він не бачний? Ось і прийшов час у дочки памперс позичить. Ну ні, що я вам скажу. Ой, блядь. Бля, він мене бачив, так? А ви бачили, він там сховався, да? Стояв за скринями, типу такі. Розленівся плиняр, треба ультиматум ставити. Нема хутора, нема рудинок у голосуванні. Ля ты, конечно. Пиздец. Уйди! А он такие. Зрачи. Я ж только что сюда пошел. А, я сюда пошел. Та ёкарний баба його, така б йому було добре. Короче, ходить. І чисто які незадоволені ходять. Так, нам треба знайти, де знаходяться маленькі шафи гэтых усіх. О, блядь. Блядь, на його, який неприємний тип. Сховався. Руденьки шукає ходить. Ага. Уже кинуть его чем-нибудь. Ой, бля. Попка его смешная. Ха-ха-ха. Ну, такое ад'ел. На гэтых, на космічных працаўніках. А пасля пудзелак пах планера даволі прыметны. Все-то вы ведаете. Не туды глядишь, ну, что ты сраку разглядаешь? О, сядзіць. Даволі такі спрытны. А шо ён у варях? Так, что? Нам трэба шафы. А где мне их взять? Я не могу зразумець. А где шафы супрацоўнікаў? Тин знаходится. О, блядь. Что было? Ну, тут зразумела. Тут, конечно, мы можем паспрабаваць. А, яно ў вестыбюлі. Тут, напэўна. І што мне гэта дасць? Это можа вось гэта? Ну.
Блять, а можно, ну, их взять с собой, не? Уже иди сюда, да? Ну. Ну, блин, Андрей. Ой-ой-ой. То мне зараз так ось його треба кругами ганять, каб ён і быў мне даваў час. Ой. І туди глядиш, другой не показали. А, все зовсім зрозуміло. Ёб твою. А можно с собой это взять? Так, слева направо, ну, left to right. Цудовно. Ну, древо. Кот. А, мне напевно там треба подсвятить може, і я тоді убачу нечто. Знаки некие. Напевно. Так. Во. Так? Но. Значит, FJ некие. Пошли древо. Блядь, я почти позачинял всю двери. А где Андрей? А там ходите не? Так, ну там типу на древо, он сказал. Так, з того боку, напевно. О! Зорка, так? Значить, тут типу зорочка. Там некий FJ. Что там? Скріншот рабі. Ну, точно. Питання наконт вертання рудинок. Ці будзе неяк залежыць колькасць раз ад даных рудинок на шанец, каб трапіць того, каб іх павернуць. То бок я галасаваў 5 разоў, ці аддаў 5500. Але галасаваў один раз, ці аддаў 500. Шанец аднолькавы ці як? Калі б быў Андрей, шанец бы павялічыўся. А у Олега шанец не павялічваецца. Чаго, што вы тут навыдумвалі? Не Олег, а Андрей. Золотые словы. Планярна глядзеўся реклам казино, таму цяпер у нас казино. Беспроигрышная. Это просто вертание рудинок. Нияк ничто не уплывает. Ты можешь хоть один, хоть 10 разов голосовать. Это просто як такая огульная стимуляция. Все. Стимуляция, ребята. Что там еще были за фотки? Там были фотки с двумя... Почекайте. Так, это типа огульный кэшбэк, все правильно. Так, там два проводы висели. И где эти два провода висели? Блять, пужаются меня. Бля, где это? Не все знакомые. Окей. Два провода, это напевно... это каля сервера. Это каля серверной. Такое чувание, что он зник. Кэшбэк и брат яго не манібэк. Ну все правильно. Бачили мы уже стимуляции усялякие, а потом жерці нема чаго. Не выдумляйте. Так, вось. Окей.
Так, о, подкоўка. І засталося знайсці нешта там. Там некія рашоткі, типу, былі. Некія рашоткі, і гэта... Я думаю, што гэта можа быць у гэтым. Імаджин нумар 2. Это у суседнім пакоі. Але я могу памыляцца. Так, нам это трэба, это нам не трэба. Так, давайте яшчэ раз паглядзім. Ці не, это некие это самое, нешта знаёмае месца. Так, я таксама рудзі ў канцы страма яшчэ раз паведаю нам новыя правілы. Камусьці аднаму будзе вяртаць рудзінкі, каму рандомна вырашае, пастанаўляе. Все правильно. 1К на чырвонае. Ну, тыпу, гэта у вас насамрэч гэта нікога ні да чаго не абавязвае. Просто напрыканцы я такі паглядзеў і камусьці рудзінкі прылятуць назад і ўсё. Это на гэта вы ніяк не можете паўплываць. І это не ад каго не залежыць і ўсё. Вы можете толькі паўплываць, калі больш, ну, моўна там, на кожныя 10 галасоў за стрым будзе павялічвацца колькасць разоў, каму я што вярну, і ўсё. Ну, 15 разоў галасавалі за стрым. Ну, раскідвалі галасы. Всё, значыць, будзе 2 разы каму-небудзь будзем вяртаць. Так, значыць, нам трэба адчыніць імагін нумар 2. Хто з тэрмінатара скраў рудзінкі? А-та-та, ну вось такі у нас людзі ёсць. Не асуджаю, просто кажу. Так, нам трэба, значыць, адчыніць імаджин. Слайдер, вітаю. Дзе імаджин другі? 100% гэта імаджин. Так, это трэці, это не тое. Ну, вариант, ну, это только у Имаджини, значит, ну, потому что я нечто... Ёпта мы. Первый раз. Блять, теперь эту штуку. Никому верить нельзя. Так, это не ту такая? Не, напэўна. Я думаю, что это тут такая. Бля, дзе гэта? Во схавалі. Волевым рашэннем ці рандом? Рандом. А какі эмвочынкі? Чому адразу Акакі? Ну, можа і Акакі. Бля, пачакайце, нешта я... Може тут дзе на пачатку? А, ну, тут може. Бля, что-то я не понял. Ребята, я не понял. Пошли глядеть снова. Где это? Там такі крыху оранжевое святло. Где это? В принципе, это ж одна лічба астатняя засталася, правильно? Давайте глядеть. Мы, калі што, і так зможем разгадать. Так, Fujifilm, зорачка і падкоўка. Ёсць такі тут? Бля, што гэта? Left to right, ну. Не зразумеў. Так а ў чым прыкол, калі гэта розныя... Ну, Fujifilm вунь там. Зверху. 6. Зорачка. 7. 7.
Fujifilm 6, так? 6. Подклоука 6. Так а у яким порядку я не повинен бути? Нічого не знаю. А, зліва направо. Подкова это 667. Давайте поспробуем чисто методом наукового тыку. Типу 667, то бок 1, 6, 6, 7. 0, 6, 6, 7. 2, 6, 6, 7. 3, 6, 6, 7. 4, 6, 6, 7. 5, 6, 6, 7. Не, не то, почекайте. 6, 6, 6, 7. 7, 6, 6. Здесь он сюда идет. Блин, ну ты будешь долго идти там. Блять, 3 годины ходит. 8, 6, 6, 7, 9, 6, 6, 7. О, блядь. О, бля, що тут відбувається? У чаті ніякі це саме провокації, я вам серйозно кажу. Ніякі провокації, ребята. 100%. О, може порядок як-небудь визначається, як фотки лежать. Дайте-ка я бакуль, почекайте. А як це мені зробити? Бля. О, пригоже. Так я спробую розібратися. Типу, у нас є, в мене є 3 лічби. Fujifilm, ну, типу, зліва направо вони йдуть, правильно? Left to right, ну. Подковка. 6. Зорка. 7. 6, 7, 6. И Fujifilm 6. Я не так набирал. Дин ходить, блин. Знул. Шесть, 7, 6. Типу 0, 6, 7, 6. 1, 6, 7, 6. О! О, блядь. Ёкарный бабай. 7788. Неправильно, не трапил. Бля, класс, погнали. Головная вот эта голова, это Андрей, только один был. Ёб твою, тут некая. Процесс выравнивания. Якого? Что тут почалося? Что уже не подобает? Давай. Визуальное тестование в кабинете... О, тестирование в кабинете номер 01. Так, номер 1 кабинет. Зараз сходим. Ага, тут решетка. О. Это доктор Вебер, клиничный психолог. Сегодня 19 лютого 1979 года. 18:46 по месяцевому часе.
Я вымушана была ўвесці трохступеньчаты працэс, каб хоць неяк стрымліваць гэты стан усіх, ну, карацей, трызнення. Першая ступень камера вяртання. Строга абавязковы этап для любого супрацоўніка, які вяртаецца непасрэдна з канала. На жаль, не ўсе праяўляюць патрэбную дысцыпліну. Выпівае. Мы чуем. Другая ступень, якую я лічу найбольш важнай, это псіхаразгрузка. Я пераабсталявала зал у агульнай зоне, каб цяпер там паказваліся запісы чагосьці там. Гэта відэа аказвае добры супакойвальны эфект. Просто, але як аказалася неабходна. Там, дзе кветка, это вось гэта разгрузка, так сказать, разгрузка. Апошняя ступень працэдура выраўнівання, напэўна, ўсё-такі адбываецца ў вестыбюлі. Яна для тых, хто знаходіцца ў цяжкай стадыі псіхічнага разладу і выклікае адчуванне ментальнай і саматычнай перазагрузкі. Давай уже хутчэй, ну, бля, ну такая раздражняючая. Я працягваю кантраляваць эфектыўнасць кожнай ступені. Пакуль што яны дзейнічаюць, сапраўды дапамагаюць у некаторай ступені. Да, ўжо запісы, і папіла, і наліла, і яшчэ можа прапярдзілася бы яшчэ схадзіла. Так, терминал Мейсона. Введите код. А это, может, той же самый, який мы увидели, не? А, який там был? 2. А кольки тут? 6, 7, 6. 3, 6, 7, 6. 0, 3, 6. 4 лишь бы треба. Почекайте, меня не... Ну, это ж не ён. Ці это ён, ці іншы. А той, які быў. 3830. Ну, это ж лишь это не той. 3830. Не. 676. Правильно там был? 1. Ой. 2, 6, 7, 6. Не. Це не тое. Реализм. Вот яго мать. Что может быть горш за цедулки сюжетные? Голосовые записи сюжета. О! Гукозаписывальная студия. Это трехугольнички мы познаем, конечно же. Так, электричности тут нема. Эти пожар включим. Юта. И что это? А, мы типа уключили. Да, и яны кажуть, идите у Imagine номер 1, ці что? Во, блядь. А як это у меня так? Аудитории Optical. А, я пропустил. Я все зразумел. Може, гэта не студыя гуказапісу была, палата ў Вілейцы ці на Вілейцы ці навінках? Все можа быць. Шпалеры топ, конечно. Так, вы збіраецеся пачаць візуальнае тэсціраванне. Вядома, рабята, рыхтуйцеся, зараз будзе нейкі экшон. Ну, не экшон, а будуць кветкі паказваць, напэўна. Прызма. Візуальнае тэсціраванне номер 1. Выяўленне руху. Ой, давайте выяўляць рух будзем. Колькі фігур крутилися супраць часовой стрелки? Ёпта, годинной стрелки. Понятия не маю. Я не думал, что это настолько все серьезно будет. Так. Я думаю, что 0. Все, теперь
Цяпер сочым прям. Optical тест номер 2. Погнали. Ва ўсе вочы глядзім. Які прадмет быў бачны? Ну, мяч нейкі, ці яблыка, ці мяч. Ніякі. Ну, мяч, напрыклад. Вы гатовыя? Да, давайте паслухаем. Ідзіце ў іншы кабінет. Пра што штуку паглядзець трэба было? Праз якую трэба тую штуку? А там ёсць адна месная, мо запісацца тут пажыць? Конечно, можна. Ну, давай. Зараз слухаць будзем. Так, вызначэнне крыніцы. Магу, блин. Чисто гуки для теста подобрали. Во. Лютые. Які гук вам больше всего сподобаўся? Які? А я які не ведаю. Ну, ззаду быў непрыемны. Давай злева хай будзе. Порог эмоцыйнай рэакцыі. Ёпта. Ну, давай. Ну і що гэта? Якія эмоцыі выклікаў у вас гэты гук? Ніякіх. Ніякія. Цяпер вы можете распачаць фінальны этап працэса выраўнівання. Ну давай, пагналі. Трэба выйсці, напэўна. Зараз нас як выраўняюць. Давай, увадзіце ў рэзервуар і пачніце саматычную працэдуру. Юкарны бабай. Рабяты... Туды просто туды заедем. Drain the basin. Мне дали досягнение. Это было просто зроблено, каб мы могли пройти далей. Ты что? Drain. Что? Во, ёпта. Картка. Во, 6109. Отдай. 6109, окей. Так. Якая, просто ты глядишь, что? А, ты про программу. Не ведаю, колонка там интернет был. Где? У новинках? Я хочу без интернета, как подпачить добро. А коли у монорежиме слухать, як отказывать? А ты не слухай у монорежиме. Что ты ему сказать? Трэба тады ехаць на хутар за 2 км да цывілізацыі, лепей у лес зямлянку капаць. Ну тут хочу з комфортам. Вось, правильно, комфорт таксама трэба. Бля, якая лічба там была? Ось я індзеец. — 6109. О, ну. Дзякуй. А раней нельга было написать.
Так, бежим. Опа. Так, 60. Ой. 61. 09. Знову это Dame OS. Ты не просил, я ведаю. Ну, когось ж треба винным зрабіць. Так, бяспека. Выкарыстайце інтэрфейсны модуль для павелічэння ўзроўню доступу до 2. О, это добра, давай. О, вось так адбываецца абнаўленне. Сфоткаў і абнавіўся. Каб у кагосьці быў добры інтэрнэт, напісалі б раней. Справядліва. Так, дзённік. Так, плёнкі астатнія не бачна і не чуваць, астатнія не бачаць і не чуюць яго, але я адчуваю. Значит, паведамленні і зразумелыя, мы павінны ачысціцца перад тым, як увайсці ў канал. Час яшчэ ёсць, але ачышчэнне павінна распачацца зараз. Окей, ну, псіхічна, як заўсёды. Як толькі нешта пачынаецца, з'яўляюцца псіхічныя, якія кажуць, што нам трэба аб'яднацца з новай формай жыцця. Занадта шмат забруджання, я не паспяваю за ўсім сачыць. Гэта зона павінна заставацца ізаляванай і стэрыльнай. Я не магу запускаць працэс зноў. Я не паспею цалкам ачысціцца. Здаецца... Так, пачакайце, гэта ўсё... Першае, это быў... Это жнівень 78-га. Потым у нас... Што там? Дадаць гульню? А чаму нема візуэлшана? Зараз, напэўна, з'явіцца. І, значит, 10 лютага, потым 15 лютага. Здаецца, хтосьці быў тут, пакуль я спаў. Ой, давайчыка, ласка, які сёння сам не асабліва выспаўся. Ці я сам выпусціў кагосьці, не памятаю. Мне трэба абараніць гэтае месца. Прыдумаю які-небудзь надзейны код, які ніхто не адгадае. Нават я сам, калі не ў сабе. Is this game trying to kill me? Любіш ты нейкія гульні знаходзіць дзіўныя. Чекайте. О. Так, что там? Так гульня называется? Пана называют гульни. Добрая гульня, ну цудоўна. Так, яны сыходзяць у канал, але як же я пайду з імі, калі я недастаткова чысты? Добрая, яшчэ адна ачыстка. Усе карацей сышлі ў канал. Пошта. Так, Калі Наір Джейсону Мейсону. Джеймс, ты шо ты там, голова, як ты, не помер? Джудит, кому? Джудит Вебер, психологу от Калі Наір. Я переживаю за Джеймса, ён стаў занадта шмат часу праводзіць у вестыбюлі, а зараз увогуле там зачыніўся і нікому не адказвае. І Пол не можа змяніць код. Падчас падрыхтоўкі да задання мы з ім часценька вырашалі розныя галаваломкі. Паспрабую падабраць код. Можа, здагадаюся, але калі атрымаецца адчыніць дзверы, калі атрымаецца адчыніць дзверы, трэба будзе твая дапамога. Ці мала ли, якім ён там стане. Ты ў бліжэйшы час вольны? Вядома, сустрэнемся ў твайго тэрмінала. Джудит і Калі. Калі гэта імя. Так, месяцовая сям'я у мэтах нашай агульнай бяспекі быў заблакаваны выхад на паверхню месяца часова, выхад на паверхню месяца часова заблакаваны. Калі у вас няма сімптомаў захворвання, вы можете вольна перасоўвацца па базе за выключэннем зон, зачыненых на карантын. Калі ласка, па магчымасці захоўвайце сацыяльную дыстанцыю, калі што пішыце мне на пошту. Добра. Добра. Чекай, что это нам дало? Я не знаю. Мы ж обновили модуль. Ну. Ну шо, где? Полюбасу он зараз не тут ховается, сядите. Ой, бля. Ой, бля. Ну, сам стоял, я ж не придумал. Блин, меня напужал.
Я ж кажу, він там був. Козел майонезовый, блин. Храпужать людей. Так, нам сюди. Так, я думаю, що можна там, блін, можна було б усе підключати, ну добре, так, нам треба ліфт. Зонд, напевно, я не веду, це треба включити, хай буде. Чи ні, давайте відключимо. Хрена видно, що за зонд, а це може нам спотребиться знизу. Такая паскудная такая морда у этого козла. Пужай меня. Шкода, що не погуляємо яє. Так, ну до інтернету сьогодні добре. Я би гуляв би у день. І що? Лишь когда бывает так, что то туман, то еще что набежите, капец. Это Уильям Дэвис, основальник Института Призма. Хочу выказать вам подяку кожному супрацовнику Призмы за вашу працу, отданость и выразную, и дивную прозорливость. Я думаю, що ті, хто залишився на землі, звар'ятіються того, що ми тут знойдемо. Коли оглядно буде увидено устрой, все буде серйозно. І я з великим нетерпінням чекаю гэтага моменту. Ну, чакай, що я там можу сказати. Я думаю, ти вже помер, магчыма. Так, это не быть такие ж двери, такі з того боку у нас. Процесс шлюзования. Ну-ка. Потребується допуск. Введіть дані улікові дані з допомогою інтерфейсного модулю вишей. А ось так не хочеш? Ось що ми маємо. От про зонд я так і не зрозумів, що за зонд ми... О, ми зараз на місяць вийдемо. Я же по гуку чую, що його нема, значить ми зараз будемо на поверхні. Та ти шо, клас. А гэта будзе за нами? І бегаць тут? Голова гана. Endure. Терпение. Пиздарики вообще, ребята. На чаровном шарике. Зонд для колоноскопии. И перший, и другий был запущен. Ну, виглядає нібито ось прям це саме. Ну, іду по слупках по гэтых. Прям на месяцы мы с вами. Обалдеть. А что с землей? А что с ней не так? Ну, лётая вунь. Ты как это хрен мясцовы жыхар ці хто? А хто скажа? Ніхто ж не скажа пакуль. Некі астэроід, а не зямля. Не, чаму? Ну-ка. Ну, нібы блакітненькая нават там крыху. Ну, так.
зараз пачнем працэс шлюзавання. Блин. Ну-ка, зашлюзуйте мяне цалкам. Дык цікава, а гэты жыхар, ну, як бы, што цікава, хутчэй за ўсё не адзін. Не можаш быць, правильно? Таму што ён ж, пэўна, павінен сюды перавалачыся і яшчэ тут тупаць хадзіць. Униз. Шлюзник, нашлюзуй мне купола. Я астероид, кричалка, я астероид, кричалка, качков, качалці. Я астероид? Тут уже это у психологов так само ж есть, астероиды есть. Я астероид, ты астероид. Дождь ідзе на месяце. Ну а что робить? Мацуни. Так, джуст. Захоўваем. Что у нас там? Гадзіна 30. Нормально, что паўгадзіны ёсць. Что у нас по задачах? Уюты. Канал. У канале адбываецца штось сур'ёзна. Тэрмінал архіву паказвае, што трэба правесці экстранную ахаграфію. Але я не магу пачаць без інтэрфейснага модуля з трэцім узроўнем доступу. Таму спачатку мне трэба трапіць на станцыю Анекс і знайсці тэрмінал заснавальніка. Всё, зразумеў. А потым вернемся назад. Нам трэба трэці ўзровень. Так, батарэйку дай. Это... Мытня? Ну-ка. Мыня. Не мытня, мыня. А шо по святлу? Блять, кино. И немцы. Так, выявленный склад R9. Немагчыма прымяніць дезраствор. Шо, все? Ты походи брудный? Ты что, карелы? Цудоўна придумали. Так, першы ўзровень. Ёпта. Зноў чалавек, зноў бульба прорастае, глядзі. Ну, челик чисто пророс. Так, читаем. Термин симптомы цячэння, симптомы і апісання хваробы. Дзень першы галаўнай болі, ціск у пазухах, вострыя галаўныя болі, шум у вушах, закладзенасць вушэй. Дзень першы, напружанне ў вачах, светлабаязнь, затуманены зрок, плаваючыя памутненні, у асобных выпадках субкан'юнктывіальнае кроваізліянне. Дзень пятый. Бессонница, ускладненное засынание, эпизоды сонного параличу, галлюцинаторные парушения при засынании и обуджении, повеличенный уровень кортизолу. День сёмый. Когнитивные парушения, зроковые феномены, визуальные и слыховые галлюцинации, дезориентация, туман в голове, диссоциативная амнезия. День 30. Ускладненное дыхание, кашель, легкая астма, поменшены ўзровень кіслароду ў крыві. Дзень 45. Абязводжванне, храновы знешні выгляд, немагчымасць прыёму ежы праз рот, праз ротавыя отверстия, адтуліны ў галаве, звужаныя вены, ускладненае ўвядзенне іглы, мача насычанага янтарнага бурштынавага колеру. Дзень 60. Смерт ад сну. Спыненне сэрца, якое спыняецца праз сукупнасць сімптомаў. Зноў цыдулкі. Не, ну да, ну это ж нормальныя цыдулкі, правильно? Это ж нехта пісаў ад рукі, вось просто напишу. А гэта, ну, як бы нейкая распаўсюджаная інфармацыя тут. Дзень 61. Пладовыя целы. Вось так, ребята. Вінагарэлачныя пладовыя целы. Падчас трупнага ахаладжэння на корні языка выяўляецца грыбковы нарост. Тэст на крыптакокі станоўчы. Хварэюць людзі, карацей. Тут такая, нічого не скажаш.
Грибами нарастают, грибами и у грибы перетворяются. Там музишан не кивались. Есть подозрение, что качки, качалцы, так само... Качалцы тогда уже можно поговорить, правильно? Качки у качалцы. Есть сажалка, есть качалка. Качалца, качалка. Чините двери. Инженер приехал. За 100 рублей. Ще одна зараз буде, 3 години. Ми зайшли так далеко. Далее, чем кто мог уявить. Это место доказ нашей воли, настойливости и проницательности. Хутка. Хутка канал заговорить. Який? Перший канал? Что? Який канал? Я не зрозумів. Ми його бачимо, это канал. Алло. Есть подозрение, что так не повинно быть. Я, конечно, не доктор. Так, пошта. От Пола Варгаса кому? Кеннету Мёрфі, головному інженеру. Здоров, Кен. Автоматичний датчик у отсеку очистки зламаны. Забрудження визначає, а формулу хімсклада для санапрацоўкі не дае. Таму я яго не адрамантую, можна уводзіць формулу уручную. Я павешу аб'яўленне, каб астатнія, хто карыстаецца галоўнай лабараторыяй, былі, ну, ведалі, былі ў курсе. Рукамі трэба ўводзіць формулу для таго, каб нас апрацавала. Окей. Трэба кожную вось так правяраць, таму што ці мала ли што. А што калі гэты страшэнны ябака босс of the gym? Ну, трэба падрыхтаваць $300 для яго. Выпузу тут. А, ну выпуз, нормально. Так, зноў нейкі басик. Так, лесвіца. Не? Як бы выглядае як лесвіца, але па ёй не падняцца. А сюда не можна? Ну-ка. Алло. Нельга. Сліў запоўнены на 100%, баки запоўнены. Окей, што-нибудь можна зрабіць? Нічога. Окей, нічога. Ну, захаванне. Блин, напэўна, зашмат панаціскаў. Так, захаваны прагрэс. По-любому эта жаба будзе хадзіць. Потому что зашмат розных вось таких столов, где можно сховаться. О, дірка. Ніхто проколупав. Так, окей. Все треба мець на увазі тут таке. Так, там некий терминал. Ой, ёб твою, ты шо? Ёб твою. Тут нельга так робить. Ой, блядь. Ну и куда он подевался? Ой. Позасирали баки на 100, ну. Да и зассали. Все, и зассали, и позасирали. Блядь, страшный дядька. Ну нахрен. Чи зрабілі такі ось мордою така неприємна у його. Так, код користальника, ручний режим. Ручний.
Нема ніяких кодів у мене. Тепер зрозуміло, чому баки повні. Ну. Не, ну, слухайте, такі, це саме, конечно, бум-моменти, але... Давайте-ка включим это. Мы всех знайдем. Этих ябак. Терминал Марии. Где мне ваши коды взять? Начинается. Пораскидывали батончики некие, что-то. Ежи? Так, ну тут повинно працаваць, але... Падзі ты коды зараз пабраць. Нема у мяне ніякіх кодаў. Ні Марыі, ні супрацоўнікаў. Так, значит, заключение. Эпикрыс. Пациент Генри Беккер. Напарник по звязке Матье Жиро. Короткая информация. Мужчина, 51 год, старейший физик. Агульный стан незадовольняющий. У пациента кашель и ускладненное дыхание. Скардится на стискивание у грудях. Якое пачалося пасля таго, як па яго словах мінулай ноччу яго штосьці навесціла. Таксама скардзіцца на вострыя галаўныя болі, плаваючыя памутненні зроку і чувальнасць да святла, якія, згодна з яго скаргамі, назіраюцца ўжо каля месяца. Інфармацыя са слоў пацыента адносна нешта перададзена Джудит Вебер, псіхолагу. Рэкамендавана псіхіятрычнае даследаванне пасля знікнення фізічных сімптомаў. Бекер змешчаны ў ізалятары, назначаны на прыём яму сальбутамола для таго, каб зняць астматычныя праяўленні. На яго працоўныя змены часова назначаны іншыя спецыялісты. Окей. Ну, хварэе чалавек, ну, добра. Касеты. Цяпер прыгажосць у вачах тых, хто глядзіць. Таварыш майор. Все з вами зразумела. Так, ну мы там походили. Тут мы так само походили. И что мне назад? Такие приемные гуки у вас тут такая, я хочу сказать. Ты куда это делся? Шпех. Як пужать, так пужать, а як это так... Блять. Ну тут все зачинено. Ты что, мне вертаться? Нема у меня никаких кодов. Проверим. На усялякий выпадок. Може я не ж пропустил коды. Так, не задача. Выконывается. Так, что? Доступ до бака есть, але каб адчыніць шлюз, мне трэба чысці пропуск. Ага. Выконваецца, здаецца, адбылося забруджанне R9. Трэба знайсці хімічную лабараторыю і уласна сабраць дезраствор. Аўтаматычная сістэма не працуе. Ну, это мы зразумелі. У канале адбываецца штось сур'ёзнае, это мы да каналу нам яшчэ трэба дайсці. Нам трэба атрымаць третий уровень этого самого модуля. Погнали, короче, назад. Не знаю, что там еще не все. Для кого яны вот это все дверцы рабілі, проходы гэта, я не могу зразумець. Для котиков? Так, тут мы все глядели. Откуль мы, блядь, пришли? Отсюль. Тут треба дезраствор. Окей. Там два терминалы. Founder Office. Отключены. И шо? І що мені треба зробити?
Варіанту небагато. Ті знову назад туди йти до терміналу і там шукати. Ті є ще тут повошкаться. Я тут ни хрена не маю. Отсюда мы пришли, мы приехали отсюда. Ну тут можешь нечто пошукать. Что тут? И что, никто у вас тут Люци поломал конкретно. Так, желтые проводы. Да не просто так на тут желтые проводы лежать. Ну тут собаки Boston Dynamics працевали. А яны что, какают? Не, что мне здаецца, это не так. Так, сюда не. Ну, тут якби варыянтаў небагата. Пошта. Может, яшчэ нешта было? Дзённік. Ну, это мы ўсё чыталі. Ну, значит, туды ісці трэба. Ну, а што рабіць? А, котики. А, все, я зрозумів. Так, для котиків з Robotics. Тільки яны, напевно, і змогуть этой дверцы отчинить. Може, тут що ручками треба? Подобно на лестницу, такі, типу. Ну, тобі треба спустити ту воду, як я розумію, тоді ми туди самі спустимося. Що це, як називається? The Hole. Mesh Hole. Cistern Overflow. Що би це не значило. Так, погнали шукати. Які приємні гуки. Ну, може... Ні, ну, я тут нічого не бачу. Магчыма, трэба ўсё аглядаць з дапамогай гэта. Можа, нейкія паролі, дзе будуць напісаны. А, сапраўды, я нічого не падумаў. Не? Так, тут така нема. А що це? Це вже інші ніки. Ага. Так, так, зараз Зоя, все правильно, я зараз її похожу. Пароли не показывают, хотя повинны. Ну, не повинны, в смысле. Коли бы не были, не показали бы. Так. Это не вельми зручно, потому что треба и натискать правую кнопку, каб утрымліваць, ну, ось так павялічаны гэты самы комп кэт гэты, і яшчэ націскаць левую кнопку. Чого нема? Ты глядзі на іх. Некая прыемная некая дзяўчынка ці хто. Цікава. Може треба ляснуть куди-небудь, типу, проводи ж ідуть. Ну, типу, всі. Нажиш. Ну, просто бахнуть, не? Не працує. Паю в камеру можна нечто неприємне знайти. Бля, что я разрешился? Я пришел все ломать. Так, ну эта камера ничего.
Прям задача. Ну, може пайсці паглядзець базу данных, слухайте. Ну, вось у нас же ёсць гэта. Давайте. Может, там пароли какие-нибудь есть? Откуда у нас пропуск Марии? 25:33. Я такого зусім не памятаю. Ну, это Мария там. Ну, тут все равно треба было увести. О. Погнали. И чисто вы по душавых зоев камеры швендаете. Блять, ну, как сказали, так и швендаемся. Так, Мария Иванова. Ой, ты галоўны ўрач. Да Уильяма Дэвиса. Я штосьці знайшла ў кроне. Буйная жывёла, мёртвая, гледзячы па ўсяму. Думаю, гэта яго некаторыя і бачылі. Вам трэба схадзіць паглядзець асабіста. Потым трэба яго даставіць у галоўную лабараторыю. Так, ад Уильяма да Марыі. Я хадзіў у крону, каб сабраць вадкасці пасля ўскрыцця, але... Ой, давайте. Але большая частка ўсё ж прылася на зямлю, не ўпіталася. Вынік не найлепшы, але я удзячны за магчымасць падзяліць гэты момант з табой. Марыя, гэта ж сапраўдны цуд. Гэта ж карэнны жыхар месяца. Ад Марыі да ўсіх. Каманда здароў. На станцыі пагроза эпідэміі. Пакуль мы не зразумеем, што адбываецца, уводзіцца рэжым ПІНС. Пенсіянеры. Паведамляйце пра любыя прыкметы захворвання. Пры пагаршэнні самаадчування не выходзьце з каюты, рэгулярна працірайце паверхні, апранайце абаронныя маскі. Просім вас даць аналізы, хтосьці з урачоў заўсёды будзе знаходзіцца ў галоўнай лабараторыі, так што можаце прыходзіць любы час. На перыяд ізаляцыі для вас будзе падрыхтавана спальнае месца ў спецыяльна адведзенай зоне. Харчаванне таксама будзе дастаўляцца туды. Хімікам трэба перыядычна браць са скобы з паверхняў і правяраць выкарыстаныя паветраныя фільтры. Біёлагі займаюцца аналізам сточных вод да этапу спальвання. Інжынерам цягам 48 гадзін зладзіць замену ўсіх фільтраў на фільтры тонкай ачысткі. Калі у вас узнікнуць пытанні, звяртайцеся да медыкаў. Экзефайл. Запуск бат-файла. Сапраўдны доз гульня нейкая зараз пойдзе. Пошук шлюзаў, дзверы. Калі ласка. Я уже нікому тут не верую. Это то самое место от початку? Ці не? Не, это іншае. Я ж думаў, што мы зноў выйшлі ў цэнтр, думаю, і як мне гэта дапамагло. Бля, ідзе. Ну як ты это зрабіў? Адчапіся! Як ён мяне ўбачыў? Дайце жахнем яму. Ой, блядь. Ха-ха-ха! Страшно. Отшапися! Пиздецу страшно некий. Блядь. А!
Страшно як. Тебе ліхтарик выключыўся, калі ты сеў. Ну это я бачу, ну може не зарэагуе. Блядь. Ну, а як мне выключыць, каб не ўключаўся? Чакай. А чаму там уключыўся? Він же аўтаматычна жаба гэта ўключаецца. Так, 25-33, по-моему. Давай дзверы адчыні. Ён такі некі, там я адставаў ад мяне, а тут нешта не адстаў. Можа ідзе ўжо. Голова. Во. Ну, а чому він зараз не включається? Негатива. Так, дённик. Значит, выявлены биомаркеры... Где, блядь? Блядь, это не ліхтарик справа. Там у яго вісюн висить, бачили? Жутость якая. Карацей, ну любым выпадку нас бачыць. Ну это неяк не прикольно. Андрей. Это не висюн. Не, висюн у него не висит, все нормально. Блять, сюда бежите. Не? А что тады стоит? Не маю там висюна. На что мне его висюн? Цицки покажи. Ой. А ну нахуй давайте читать. Так, значит, выявлены биомаркеры стерана. Хутка будуць падрабязнасці. Чакаю вынікаў радыёуглероднага аналізу. А цяпер я не засну. Буду думаць пра то, якія старажытныя формы жыцця маглі пакінуць гэтыя біямаркеры і наколькі даўно. Я, вядома, рада, але святкаваць адкрыццё без эдыт неяк няправільна. Пратэінагенныя амінакіслоты, столькі працы, але яно таго было варта. Гэта гістарычны момант. Жыццё прама тут і зараз побач з намі на месяцы. Магчыма, каналы, праўда, стварае больш добрае асяроддзе для пэўных арганічных злучэнняў. Заўтра ўнясу у журналы, падрыхтую новыя эксперыменты, а потым трэба будзе пагаварыць з Барбарай Брыльскай. Блядька. Так, я спадзяюся, сюды не сюды пойдзе. Ой, блядь.
Отчапися! Что ты за мной ходишь? Сколько можно? Я чакал. Не, ну гэта не прикольно. Ён мяне не бачыць, і ён просто на мяне агрыцца. По ногам бы дать ему. Може, фея висюль висить і цицки. Вот. Ждуть всякая. Так, все, давайте на сьогодні тоді скончимо. Окей, тут разобрались трохи. Мне, блин, не сподобалося то, что это не прикольно, что ён, типу, нас у любым выпадку бачит, то бок ад яго не сховаться. Ну, это неправильно. Типу, было б неблага, каб ён нас, ну, бачыў, а не просто реагаваў, просто тому, что мы там сидим, и он нам компьютер, капуктер ему подказывает. Так, что? Ну что, дзякую всім вялікі, што завіталі. На завтра прыходзьце абавязкова. Рудзі не вытрымаў такой інфы. Пра каго? Пра цыцкі? Да, ну не выдумляйце. Знайшлі чым деда здзівіць. Значыцца, дзякую всім вялікі, што завіталі. Завтра... тое, што я вам абяцаў. Вы мне не верылі, а я вам сказал. Я сказал! Так, не так. Почакайте. Не так. Зараз усё будзе. Зараз андам родзінкі назад. Покажу, як гэта працуе. Каб вы такие не думали, что я вас тут подманываю. Скажите потом, что я вас подманываю. А такого ніколі не было. Так, рандомные эти самые. Так, треба знайти. Рандомайзер, так? Рандомайзер. Любые просто. Пуф-пуф нейкі. Ну, давайте. Глядите. Значит, як я вырашыў. Типу просто раз, залятаем. Так, сюды. Не сюды, сюды. Проглядеть. Запыты. Ну. Так. Во. Значит, сегодня 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8. Всего 8. От 1 до 8. Лічым снизу вверх. Как у вас не было этого самого. 3. Ну, все. Раз, два, 3, 8. Алина. Отхилить. Все, она просто отрымая. Так, это треба брать. Все. Алине вернулись 1000. Все, а все остальные выконать. Так что Алине вернулась 1000. Вот так оно будет працаваць прыкладна. Каб вы, я думаю, что вы зразумели. Дык ты мяне 2 разы дадаў. Я сказал, усе. Ты можешь хоть 50 разоў по 250. Опа, дзякуй, вернулись. Ну, бач, я ж казаў, а вы мне не верылі. Я сказал, з усіх з галасаванняў. Типу, неважно колькі. Просто з галасаванняў. Хоць колькі разоў пра галасаванне. За галасаванне і за дадаць гульню. Ну, дадаць гульня. Чаму дадаць гульню, што ж таксама рудзінкі марнуюцца, правильно? Так што не лічу праблемы. Ну, карацей, нейкае такое вось новаўвядзенне, так што майце на увазе. Все, усім вялікі дзякуй, што завіталі. Дзякуй вялікі тым, хто галасаваў, дзякуй вялікі тым, хто пісаў у чаціку, дзякуй вялікі усім тым глядзеў, дзякуй вялікі асобна спонсорам на Patreon за вашу падтрымку. Дзякуючы ёй, все, ў прынцыпе, магчыма. Будем глядзець, хто там гуляе. Можа,
нам же ж рудзінкі трэба за рэйд. Давайте рэйданём кому-небудзь. Хто там? Калі нешта цікавае. Калі не цікавае, мы нікуды не пойдзем. Магільшчык, марафон, 9 гадзін малявання пад беларускія песні. Гучыць проста нешта душнае. Пры ўсёй любові. Лепус гуляю Ghost of Yoti. Давайте да Лепусе і да Ghost of Yoti. Я думаю, гэта няблага. Лепусе гуляе у цікавыя гульні, магчыма, і Ghost of Yoti каму з вас падабаецца. Все, усім вялікі дзякуй яшчэ раз, усіх абдымаю і да заўтра абавязкова прыходзьце, калі ў мяне не будзе хрэнова надвор'я, то будзем стрыміць далей. Все, усіх абдымаю. Mo ni mo伝わってきた。もう一度だ。次こそは俺の技で叩き伏せてやる。